Вірусы кантралююць надвор'е. Ви що, з глузду з'їхали? І гэта нават не жарт. Вірусы могуць уплываць на фармаванне аблокаў і выкід газаў у паветра. Такія сучасныя навуковыя гіпотэзы. Мы жывем у свеце вірусаў. Яны самыя распаўсюджаныя біялагічныя часцінкі на нашай планеце. І няхай вас не падманвае іх малы памер. Напрыклад, адна кропка ў апісанні гэтага відэа можа змясціць на сабе 55 мільёнаў вірыёнаў. Але гэтых вірусных часцінак на зямлі так зашмат, што калі б мы выстраілі іх у одну лінію, ейная даўжыня перасягнула б адлегласць ад зямлі да Марсу 12 трыльёнаў разоў. Пужае. Не хвалюйцеся, бо асноўныя ахвяры, на якіх паразітуюць вірусы, гэта бактэрыі. Агульная большасць вірусаў на зямлі палюе менавіта на іх. Бактэрыяфагі убудоўваюцца ў бактэрыі, змяняюць іх паводзіны, кантралююць біяхімічныя працэсы, змяняюць генетычны апарат і прымушаюць працаваць на сябе. А што адбываецца ў канцы? Бактэрыя проста выбухае. Бах! Адбываецца лізіс. У ваду і атмасферу трапляюць хімічнае рэчыва, некаторыя з якіх пераўтвараюцца ў газ і падымаюцца у неба. Марское паветра з водарам трупаў мільярдаў бактэрый. Газ, калі падняўся дастаткова высока, збірае вакол сябе ваду, з'яўляецца хмара. Бум! Кантроль клімату. І гэта далёка не ўсё. Не забываем, што бактэрыі граюць неймаверна важную ролю ў кліматычных працэсах на нашай планеце. Напрыклад, лічыцца, што менавіта цыянабактэрыі адказныя за сінтэз чвэрці ўсяго аксігену ў нашай атмасферы. І прынамсі палова з усіх цыянабактэрый ва ўсякі момант часу інфікаваныя вірусамі, якія ўплываюць на біяхімічныя працэсы ўсярэдзіне цыянабактэрый. Такім чынам, вірусы кантралююць паводзіны і памеры ўсіх бактэрыяльных папуляцый. Вось так, вірусы — гэта сапраўдныя лялькаводы, якія з ценню эвалюцыйнай гісторыі жыцця тэрфармуюць планету. Ну, насамрэч, яны толькі крышачку ўплываюць на клімат. Але гэта вельмі цікавая гіпотэза. А больш цікавага пра вірусы вы зможаце дазнацца з відэа на канале Smash.